Ці зможа Рэспубліка Беларусь адсвяткаваць 100 гадоў незалежнасці. Да 2091 году далёка, але магчыма, каб знайсці адказ на гэтае пытанне, трэба проста пераставіць дзве апошнія лічбы месцамі. Ці ў 2019 Беларусь у стане будзе абараніць і умацаваць сваю незалежнасць. Пра гэта мы гаворым сёння ў зоне свабоды з Франакам Вячоркам, Юрыем Дракахрустам і на відэасувязі ў Менску наш калега Віталь Цыганкоў. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску і ў Маскве. Хто павінен узначаліць саюзную дзяржаву? Лукашенко ці Путин? Кого выберут, это нас с вами не спросят. Мы должны остаться как есть. Голас свабоды. Па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Які працяг выразу «не мела баба клопату». Расійская мова мае свой асноўны выраз для гэтага. Не было печалі, так черти накачалі. Да, тут, чорт, да, як бы сам прыходзіць у галаву. Поўная інтэграцыя, саюзная дзяржава, дэмантаж суверэнітэту, аншлюз. Вот гэта лексіка апошніх 2 месяцаў гучыць у эфірах, на старонках газет, як зводкі з беларуска-расійскага палітычнага фронту. Серія сустрэчаў Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна напрыканцы мінулага году не дала адказу на тое, якімі будуць двухбаковыя адносіны. На пытанне, якімі яны не будуць, Александр Лукашенко адказваў на каляды падчас наведвання храма ўсіх святых. Времена были непростые, но мы воздвигли этот храм. Он не зря ровесник нашей независимой суверенной Беларуси. Пусть он будет всегда символизировать наш суверенитет. И всем, кто плохо смотрит на нас, будет однозначно говорить о том, что под плеткой мы больше никогда ходить не будем. Ну што ж, вось пра гэтую плётку, пра бізун мы яшчэ пагаворым, але, ведаеце, вот у 70-е гады выйшла надзвычай важная кніга. Андрэя Амальрыка, яна называлася «Ці праіснуе Савецкі Саюз до 1984 году». От як бы вы адказалі на пытанне, ці праіснуе саюзная дзяржава Расіі і Беларусі до 2091 году? Франак. Я думаю, саюзная дзяржава не праіснуе, ніхто яе не ўзгадае, ніхто не будзе ведаць, і яна проста знікне ў перыпетыях іншых падзеяў. Віталь, і ваше меркаванне? Я думаю, не праіснуе. Па-першае, Беларусь, я спадзяюся, ў гэтыя гады будзе ў саюзе з іншымі сваімі суседзямі, а па-другое, у меня вельмі вялікія сумневы, што до 91 года Расія застанецца, скажем так, у цяперашніх сваіх межах. Дзякуй, Віталь. Ну, межы могуць то змяніцца, але могуць уключаць і эту частку тэрыторыі. Юрый, тое ж самае пытанне. Ці праіснуе беларуска-расійская саюзная дзяржава, ці саюзныя адносіны ў такім вялікім, большым гістарычным, сувыміральным з мінулым, скажам, частцы? Ну, у некай форме можа і праіснаваць. Існуе ж брытанская садружнасць, якая ўжо даўно не ёсць брытанская імперія, але гэта некая супольнасць, якая дагэтуль, яна таксама гадоў 100, здаецца, існуе. Але пры гэтым я мяркую, што, это мой, так бы мовіць, прагноз і пажаданне, што ўсё ж такі незалежная Беларусь у межах гэтай саюзнай дзяржавы ці па-за межамі, она ўсё роўна застанецца незалежнай Беларусю. Давайте вернемся до того, с чего мы начали. До вот этой заявы Лукашенки на каляды, на православные, что мы николи не будем ходить под бизуном. Франак, вот эта лексика, это же фактично лексика Кастуся Каліновскага. Толькі у вуснах Александра Лукашэнкі яна значыць зусім іншае, чым яна значыла ў Кастуся Каліновскага. Сапраўды Лукашенко пачаў карыстацца словам «бізун» вельмі часта пасля 2014 году, з моманту акупацыі Крыму, а потым і вайны на Донбасе. І я пагугліў, не паленаваўся, і сабраў 8 цытатаў, калі ён ужываў слова «мы хадзіць», словы «не будзем хадзіць пад чужым бізуном». І сапраўды ва ўсіх выпадках... 8 разоў уже, да? 8 разоў з 2014 года. Это публічным, прычым то, што мы ведаем. Гэта тычылася толькі Расіі. Это было падчас гандлёвай вайны. Это было падчас того, што трэба падтрымліваць беларускую культуру. І гэта вось цяпер прагучала, калі гаворкі пра аншлюз, гаворкі пра акупацыю Беларусі, інкарпарацыю гучаць як ніколі
часта. І вось гэтыя цытаты мы можам бачыць, так, яны, вядома, у розных кантэкстах. Мы людзі свабодныя, ніхто нас бізуном не будзе змушаць. Мы не хочам хадзіць пад бізуном з дня на дзень. І прытым заўваж, што ён ўжывае слова плётка, не кнут, а менавіта плётка. І ясна, што гэта таксама адкульсьці ўзята, так, ці з нейкіх гістарычных ці літаратурных твораў. Адзінае, чаго б я жадаў у гэтым жыцці, гэта каб мы жылі на сваёй беларускай зямлі і ніхто нас не трымаў пад бізуном. Паглядзім, што маецца на ўвазе ў гэтых словах цяпер, але гэтую рыторыку падхапілі ўкраінцы. Украінцы трактавалі гэтую заяву выразна, што нарэшце Лукашенко даў адпор Пуціну, гэта наш адказ, нарэшце беларусы будуць бараніць незалежнасць, але расійскія медыа, РИА Новости, Рэгнум той самы, таксама перадрукавалі гэтую цытату, але ў загаловак яны вынеслі іншыя. Я желаю, чтоб царился мир на наших землях. І расейцы інтэрпрэтавалі вось гэтую самую заяву з тым, што Лукашенко заклікаў да замірэння паміж Украінай і Расіяй. То бок, адна і тая ж заява, але такія розныя інтэрпрэтацыі з боку расейцаў і украінцаў. Але все ж таки в беларускім кантэксце она ўспрымаецца, по-моему, даволі адназначна, што это пытанне, што мы будзем самастойныя. По-моему, беларускае такое ўспрыманне. Але да Лукашенка самастойнасць суверэнітэт значыць я буду самастойны і суверэнны. Ну не толькі чаму. Вот калі адразу пасля таго, як у мінулым годзе Медведзеў сказаў, што значыць вот мы прапануем там саюзная дзяржава, і была прэсавая канферэнцыя Лукашэнкі для расійскіх журналістаў, блогераў, і ён там расставіў все кропкі і сказаў, што фактычна сказаў, гэта замах на нашу незалежнасць, і мы нашу незалежнасць не аддадзім за бочку нафты. Ну, то есть, Віталь, вось якраз я вас хацеў спытацца пра эту бочку нафты. Іншымі словамі, пытанне, якое гучыць, якія козыры мае Беларусь сёння ў 2019 годзе у сваіх адносінах з Расіяй? Кажуць, што Беларусь все ж таки на Расію прыпадае больш за палову знешнегандлёвага абароту Беларусі. Краіна знаходіцца ў інфармацыйным полі Расіі. Што Беларусь, што Лукашенко можа супрацьставіць інтэграцыйнай вайне? Ну, вы якраз пералічылі тыя козыры, якія ў руках у Масквы. Сапраўды, у Александра Лукашэнкі, як у кіраўніка, як у палітыка, які дастаткова моцна завяз у гэтай інтэграцыйнай гульні. На сёння козыраў няшмат, паколькі тое, што раней было, вось мы адзіныя там на мяжы ад захаду да Масквы, ніводнага расійскага салдата. Гэта ўжо не зусім праўда, паколькі стаяць там расійскія дывізіі ўжо. Мы гнілі разам в акопах, гэта ўжо таксама расейцы на гэта асабліва не рэагуюць. І іншае, вось старыя козыры, то, што было ў сферы, скажем, газ в обмен на пацэлункі, яны сышлі. А вот ёсць сапраўдныя козыры, які Александр Лукашенко пакуль не можа, не хоча альбо баіцца падключаць. Гэта проста існаванне незалежнага беларускага грамадства, якое пераважна хоча жыць у незалежнай суверэннай краіне. Гэта беларуская эканоміка, якая чакае распрыгоньвання. Гэта тое ж самае грамадства, якое чакае нейкага дыалогу паміж уладай і грамадствам, разумення. Гэта беларуская нацыянальная культура, якая чакала, каб яе, скажем так, не стрымлівалі, а каб яна развівалася не толькі ў афіцыйным, але і ў незалежным рэчышчы. Вот всё гэта патэнцыйныя козыры для незалежнага існавання, які на сёння шмат у чым былі, скажем так, прыгнечаныя, і якія, магчыма, Александр Лукашенко ўжо вырашае, што трэба неяк адкрываць. Но пакуль яшчэ, мне здаецца, баіцца перш за ўсё, што гэтыя козыры, яны будуць пагражаць існаванню ягонай улады. Конечно, ўражвае, Віталь, што вы гэтыя козыры, якія рэальныя. Я з вами тут пагаджаюся, але все ж таки гаворыце пра іх у кантэксце Александра Лукашэнкі, у кантэксце тых 25 гадоў, які мы выразна ведаем, што яны азначалі. Як кажаце, схаваныя, да? Але калі яны схаваныя уж так далёка у рукаве, што нават не ведаеш, ці ёсць гэты рукав. Юра, а вось тое ж самае пытанне. Якія козыры у Лукашэнкі? Ну, ведаеце, калі ідзе гаворка, то маецца на ўвазе, так сказаць, як Беларусь, як Лукашенко можа, так бы мовіць, нашкодзіць расейцам. В этом сэнсе маюцца на ўвазе козыры. Але калі глядзець на свет, на міжнародную палітыку, то часам бок больш слабы, ён мае насамрэч псіхалагічныя козыры. Ну вот, напрыклад, козырем Беларусі з'яўляецца вельмі выдатнае стаўленне расейцаў як да Беларусі, так і да Лукашэнкі асабіста. Так, Расія не дэмакратычная краіна, але як бы
голос народу – голос Бога. И сказать, что Путин вот до этого настрою, скажем, абсолютно обыяковый, это не так. А это працуе в Украине, например? А до Украины было и зусім іншае стаўленне. Украина на первом месте по добрым стаўленні ніколі не была. Ніколі не была. В этом сенсе мы часам не разумеем, что в Беларуси многие кажут: ой, да Путин так может просто забрать Беларусь одним хопом. А ці думае так Путин? А якія это будзе мець наступствы і в стасунках з Захадам, і в стасунках з этой Беларусью, что там будзе, а Бог его ведае. Окей. З вашего пункту гледжання, вельмі важный козырь – это сама Россия в этой ситуации. Вось якраз недавно популярная российская радиостанция «Эхо Москвы» провела сярод своих слухачоў і наведнікаў сайту пытанне, хто мусіць узначаліць саюзную дзяржаву России и Беларуси. І вось Путин у опытании набрал только 5%. Правильно, Виталь, вы сочили за это, а Лукашенко 75%. Про что, по-вашему, Виталь, сведчаць вынікі этого пытання? Ну, па-першае, не трэба іх, так сказать, гіпертрафіравана пераацэньваць, паколькі, мне здаецца, там настолькі крытычная да Пуціна аўдыторыя ў «Эхо Москвы», прынамсі, у актыўных, скажем, спажыўцоў, якія вырашылі галасаваць, што пастав там побач з Пуціным кіраўніка Кіма, кіраўніка Паўночнай Карэі, ён бы таксама набраў больш, чым Пуцін. Вось. Але гэта сведчыць, ёсць іншыя сацыялагічныя дадзеныя, што Лукашенко і Беларусь сапраўды папулярныя ў расейцы. Вот мне здаецца, тут ёсць пэўны парадокс. Вось кажуць, і Юра зараз говорил, и іншие аналитики, что это такая мягкая сила Беларуси, что и Беларусь как краина, и белорусы как нация, и Лукашенко как кіраўнік Беларуси популярны в России. Але парадокс тым, что он все робіць, каб это была популярность. А что он робіць? Он говорит, что мы, белорусы, это российцы со знаком якости, что Могилев там российский город, что у нас все на русской мове говорят. И говорить он так, и все для этого робіць. То бок, каб падабацца расейцам, он робіць все тое, каб Беларусь была больше российской. И гэтым самым чынам ён неяк спрыяе, ён неяк заахвочвае да інтэграцыі. Калі расейцы чуюць і кажуць, ну так калі там все амаль рускія, калі там па-руску все гавораць, чаму б ім да нас не далучыцца? То бок я не ведаю, наколькі гэта плюс, это так званая мягкая сила, мне здаецца наадварот. Калі б Александр Лукашенко дакладна, і вот зараз ему даводится дакладна ставіць рысу, что не-не-не, мы, конечно, браты, але мы асобныя браты, незалежныя. Ну, Виталь, на это можно сказать, что гульня это ж не односекундная, а уже тягнется годами. В один момент так, другие гэтак. Франак, небяспека этой гульні? Ну, калі гэта мяккая сила Беларусі, то у расейцаў мяккая сила ў 10 разоў больш эфектыўная. І вось тыя лічбы, пра якія мы казалі, што добрае стаўленне да Беларусі, яно працуе в іншы бок таксама. Таму што калі мы бачым змену стаўлення беларусаў да Расіі за 4 гады пасля Донбасу, яна значна павялічылася. Гэтаксама, як і апытанне сярод моладзі, праведзенае Левада-цэнтрам, маладыя людзі да 30 гадоў з буйных беларускіх гарадоў, былі апытаны, якая краіна для вас мадэль у развіцці. Былі апытаныя расейцы, украінцы і беларусы. І беларусаў пасля Нямецчыны 30% адказалі, што это Расія мадэль. Ва ўкраінцаў Расія ўвогуле ў дзесятку не трапіла. Так самых. Таму расейцы ў сваёй мяккай сіле яны якраз такі, магчыма, вядуць больш эфектыўную доўгатэрміновую гульню. І прынамсі ў Расіі ніхто не прапановвае прагаласаваць за Лукашенко. Давайте мы зараз, вот, мы якраз прапанавалі, мы якраз попросили наших коллег з расійскай службы Радыё Свабода задаць мінакам у Москве пытанне, хто павінен узначаліць саюзную дзяржаву. Кто должен возглавить российско-белорусское союзное государство? Лукашенко или Путин? Путин. Очень грамотный, трезвый политик. Мне кажется, адекватнее Лукашенко. В вопросах внутренней и внешней политики. В принципе, взаимодействия со своим народом. Кто-то новый, наверное. Но должно быть что-то новое. Ой, Путин, конечно. У него больше авторитета. Путин, конечно. Ну так мы же в России. Это невозможно, чтобы такое. Ну, при всем уважении к Белоруссии, конечно, Путин. Почему? Нет. Ну, во-первых, мне нравится больше как руководитель. Он мне симпатичен как руководитель. Но он мудрее, может быть, чем Лукашенко. Вы знаете, они оба стоят друг друга. Все, что я могу сказать. Президенты будут другие, Путина уже не будет, будут выбираться по-другому. Я не думаю, что это скорый процесс. И захотят ли, тоже неизвестно. Такого не будет. Почему? А Лукашенко не уступит свою страну. Не объединятся они.
Путин, конечно. Он какой-то, мне кажется, более доминантный между Лукашенко. Ну, если сравнивать Путина и Лукашенко, ну, в мире он какой-то более такой жесткий. Путин. Он более авторитетный, наверное. По большому счету, кто будет во главе, если почитать историю, кто-то хвалит Ивана Грозного, кто-то не хвалит, кто-то Петра хвалит, кто-то Сталина хвалит, кто-то не хвалит, ругает. Кто-то Брежнева вспоминает его времена, а кто-то говорит, это был застой. Это история, тут, к сожалению, не мы выбираем. Мы голосуем как наш долг, прийти голосовать. А кто будет царем, вернее, царя не будет, я сам себе противоречу. А кто возглавит, дай Бог ему здоровья, чтобы жизнь людей стала лучше. А кого выберут, это нас с вами не спросят. Юра, я, конечно, не могу не восхититься вот этой фразой. Кого выберут, нас с вами не спросят, мы просто проголосуем. Что вы почули в этих отказах? Ну, по-перше, я почув, что позиция, зразумела, не такая, як на пытанне на эхе Москвы. Большасць зразумела за Путіна, то есть уласна за Лукашэнку ніводнага голосу не было. Але ведаеце, это в принципе натуральна. Мы пэўны час таму таксама вот нашай перадачы рабілі апытанне таксама ў Менску і ў Москве, ну грубо кажучы, хто круче. І там атрымлівалася ў Москве Путін, у Беларусі, ў Менску Лукашенко ўсё ж таки. Вось. Таксама цікавая дэталь вот в этих апытаннях, што вельмі многія як бы уключаюцца в эту гульню. Большасць як бы натуральна пытанне прымае. І толькі вот, здаецца, адна жанчына сказала, а ввогуле, а якая дзяржава, чаму дзяржава, а раптам, так сказаць, беларусы на гэта не пагодзяцца. Але ведаеце, ну вот, прынамсі, у тоне людзей вот такого драйва, что да, это русская земля, это мы хотим, вот дай нам этого, так сказать, дай нам эту Беларусь, ну вот я как-то не отчув. Скажут, так сказать, хай буде Путин. Да. Вот. Але они скажут, так ну так, и может быть, такого. это стан, в принципе, громадства после того, как зникли такие суровые тоталитарные режимы, абы лепш, в принципе, жилося. А як и кто, это уже не так важно. Агульный стан, як бы такой, ну, то, что называется, абыякавасці, яка людзі засяроўваюцца на прыватным жыцці, может быть, и это быть причиной, а не столько политика, як бы, меньшее значение теперь мае ў жыцці людзей. Ну, і частково это так, а частково, ведаеце, вот я пэўны час таму браў інтэрв'ю у кіраўніка Левада-цэнтра спадара Гудкова, вот на якога спасылаўся Франак, і ён казаў, што у России, насамрэч, вот думка, что Крым – русская земля, яна была с початку 90-х годов. Практично их опытание. Да, у 14-м была шаленая пропаганда, але эта пропаганда подняла прикладно 10 пунктов. А над Беларусі про Беларусь такого николи. Такого То есть белорусы браты, белорусы свои, белорусы хорошие, але что Беларусь русская земля, что там Могилев русская земля, этого николи у них не было. Франак, вось вы в мінулым годзе вернулись в Беларусь пасля 2 гадоў вучобы ў Вашынгтоне. На некалькі дзён назад, магчыма, самая вядомая, уплывовая журналістка, палітолог, аўтар кніг Энн Аплбаум апублікавала артыкул з назвай, ну, просто нават я не памятаю падобных назваў, што Захад дорага заплаціць за апатыю да планаў Пуціна, што да Беларусі. Она просто тревожный, абсолютная публикация, Беларуси погрожая аншлюз, з'является. Что вы думаете про позицию Энны Аплбаум и что, по-вашему, Захад может зрабіць у адказ на гэтую магчымую пагрозу? Захад у дадзенай сітуацыі мала што можа зрабіць, бо ён мае шэраг сваіх праблемаў, няма еднасці паміж развязам і Злучанымі Штатамі Амерыкі. Знешняя палітыка значна слабая, уздым папулізму, імігранцкі крызіс, усё гэта таксама падкасіла адзіную думку што да падтрымкі дэмакратыяў у памежных да еўразвязу рэгіёнах. Такія праекты, як усходняе партнерства, трошкі маргіналізаваліся. Але што трэба зрабіць пры умове, што з'яўляецца нейкі лідар у Брусэлі ці ў Вашынгтоне, які кажа так, Энн Аплбаум, вы маеце рацыю, трэба дапамагчы беларусам вырвацца з-пад ярма
каб не заплаціць дорага пасля. І тут два кірункі, якія трэба зрабіць, і гэтыя кірункі, пра якія гавораць грамадзянская супольнасць, партыі Беларусі і актывісты і культурнікі, гэта дэрусіфікацыя і дэсаветызацыя. Это такія два культурна-ментальныя. А пры чым тут Захад? Это тыя рэчы, якія дазволяць выйсці з гэтай замкнёнага кола Якая роля ў залежнасці. гэтым можа быць Захаду? Падтрымка грамадзянскай супольнасці і медыяў. Это два моманты, таму што расійская уплыў прысутнасць у Беларусі, яна адбываецца праз медыі, а расійская аргументацыя, чаму Беларусь это расійская тэрыторыя, бо ўсе гавораць па-расейску і ўсе рускія праваслаўныя. І вось гэтыя два аргументы Расія выкарыстоўвае ў сваёй мяккай сіле, якая можа стаць цвёрдай у любы момант. Наш коллега Валер Карбалевич написал таки пэўны адказ на Applebaum, что да, хорошо, конечно, там выйсці з апатыі, а як гэта реально зрабіць? І не толькі таму, што у Захада рукі звязаныя шмат чым, але і ёсць структурныя асаблівасці, якія звязаныя з тым, што для іх, беларуская незалежнасць это добра, але Беларусь не зусім свая. То есть яна на Захад-то не рвется в адрозненне ад Украины. И тому давать ее великие гроши, как-то не хочется. Потом гроши давать кому? Лукашенку? Так так мы, атрымліваецца, падтрымліваем трошки дыктатуру. такое адбываецца пра структуры супрацоўніцтва дзяржаўнай. Я маю на ўвазе мільярды. Там, і яшчэ адзін момант, форма цяперашняга расійскага ультыматуму. Пра яе, дарэчы, піша Applebaum, што ёсць мягкая анексія. То есть расейцы ж не гавораць, так сказать, уступайце 6 губернями. Они говорят, у нас с вами есть союзная держава, якую вы подписали, той самый Лукашенко. И тогда это не выкликает такое непосредственно, что Россия порушая международное право, формально кажучи, она его выконвае. Давайте мы послухаем адказы все ж таки в вельмі рэзкай форме, сфокусаваныя, якія мы задалі на менскіх вуліцах. Хто, на думку Мінчукоў, павінен узначаліць саюзную дзяржаву, Лукашенко ці Путин? Я думаю, что это должно быть на ротационной основе. Такая почетная должность. Каждый должен быть, государства должны быть самостоятельными, суверенными, но существовать некий такой орган национальный, который больше будет иметь представительские функции. Вот. Я бы выбрала Лукашенко все-таки. Путин слишком рискованный товарищ. Я слежу за его, так скажем, действиями. И войны, в которые он ввязывается, я не совсем с этим согласна. Считаю, это должен решать народ. Які? Белорусский, естественно. Так союзная держава и наша Россия. Она не подразумевает полную интеграцию. Вы неправильно это понимаете. Как я понимаю, государства остаются суверенитет, самостоятельные. И у каждого будет свой президент, законно выбранный народом. Никто. Такого государства не должно быть. Это не государство. Государство есть Беларусь и есть Россия. А это империя будет, где мы будем на положении подчиненных. Я считаю, что мы должны остаться как есть. Без всего вот этого. Без союзной державы. А чему? Не сказать, что у нас сильно лучше, чем в России, но за это мы ответственны. В союзной державе ответственных будет найти подальше. Я вообще против этого союзного государства. Мы, белорусы, повинны сами по себе быть, а Россия сама по себе. И я супротив этого. Как не было так, как на Украине. Мы, белорусы, должны быть сами. Мы от России полностью зависимы и в экономике. Единственное, мне, конечно, не нравится политическая ситуация в России. Эти угрозы войной. А Белоруссия, если соединяется, полная угроза тоже будет. Поэтому торопиться нельзя здесь. Віталь, наконт того, спяшацца ці не спяшацца. Я чую і ад нашых журналістаў, ад калег, што ў розных рэгіёнах Беларусі, в прынцыпе, по-рознаму ставяцца да магчымага збліжэння з Расіяй. Мы б чулі Мінчукоў. Што в іх адказах, па-вашаму, больш рэпрэзентатыўнае, калі гаварыць пра всю Беларусь?
Вось менавіта тая, ну скажем, дваістасць, скажем так, стаўленне беларусаў да гэтай тэмы, якую можа не разумеюць у Расіі, ці можа часам не разумеюць і в іншых краінах, калі вот людзі не разумеюць, нават многія беларусы, занадта радыкальныя людзі не разумеюць вось гэтага, як можна адначасова быць за незалежнасць і за інтэграцыю. А адказы паказваюць, што людзі на гэта глядзяць даволі прагматычна і бачаць добрае, і прывыклі ўжо, і апрыорі добрае бачыць у незалежнасці, у самастойным існаванні, у імкненні самім рашаць свае пытанні і не звязвацца з тымі праблемамі, якія нясе Расія. І разам з тым, ну, калі не браць тую дастаткова праеўрапейскую частку, там 20-25% насельніцтва, а браць іншыя, якія в той ці іншай ступені выступаюць за інтэграцыю з Расіі, яны ж выступаюць так, каб ну, нешта добрае ты інтэграцыі мець, там, тыя ж самыя ну, эканамічныя сувязі, там, безвізавыя там, прастору, магчымасць ездзіць, але яны пры этом зусім не хочуць страты беларускай незалежнасці. І вось гэта, калі кажуць пра збліжэнне, пра інтэграцыю, менавіта пераважная большасць і па адчуваннях нашых, і па сацыялогіі якраз не збіраецца ніякую злівацца з Расіяй в адзіную дзяржаву. Пытанне, якое я хацеў бы задаць усім траім удзельнікам этой перадачы. І Беларусь, і Расія аўтарытарныя дзяржавы. Значэнне грамадскай думкі ў іх даволі своеасаблівае. Ці правильно, ці можна так ставіць пытанне, што, в прынцыпе, што з этого атрымаецца, залежыць ад кіраўнікоў, ад Пуціна ці ад Лукашэнкі. Ці з іншымі словамі, наколькі Александр Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці, наколькі Пуцін з'яўляецца гарантам імперскасці. А вот Франак. Так, я думаю, што можна так сказаць, што ад грамадства, ад грамадскай думкі не так шмат і залежыць. Калі Пуцін дасць добрую прапанову, ад якой немагчыма адмовіцца Лукашэнку, то Лукашенко падпіша, пры гэтым захаваўшы свае паўнамоцтвы, што это за прапанова? Не, ну может быть, это некие гаранты... Віце-прэзідэнт у Кремле? Віце-прэзідэнт, нейкі спецыяльны статус, гуру, не ведаю, гуру саюзнай дзяржавы, там, дзе ён захавае свае пажыццёвае кіраванне. І калі будзе знойдзеная гэтая кампрамісная мадэль, якая дапаможа Пуціну застацца пры троне, Лукашэнку застацца пры сваіх паўнамоцтвах, то ў людзей не спытаюць, але трэба будзе правесці такую агрэсіўную кампанію, тое, дзеля чаго створаны шэраг рускіх медыяў у рэгіёнах Беларусі, суполак у садсетках, якая проста падрыхтуе людзей да немінучасці гэтай змены. Просто калі людзі гатовыя, што гэта магчыма... То есть не гарант ваш адказ, а залежыць ад сітуацыі, як захочаце. Ад кантэксту. Юрый, гарант ці не гарант? Я думаю, што ў пэўнай ступені зразумела это залежыць ад як бы волі, ну, прынамсі, Лукашэнкі, але і ён частка свайго грамадства. І в этом сэнсе у нас как бы уже вот крыху сцёрлася, да, уяўленне пра тое, што беларускае грамадства змянілася, асабліва калі мы будзем казаць пра канкрэтныя расійскія прапановы. У 90-х годах я сам памятаю, як людзі ледзь не марылі пра той расійскі рубель. Вот дайце нам расійскі рубель, калі там заробкі былі па $50. Зараз у Беларусі на расійскі рубель, калі нават там прыязджаюць расійскія турысты, там свае грошы дастаюць, беларусы глядяць, это што? Гэта што? Мы ведаем свой рубель, мы ведаем бакс, разумела, он царь и бог. А это что такое? С чем вы тут приехали? То есть никакого вот такого, як бы, вот российские рубли. Параллель с Крымом не працуе для нас. И в этом сенсе я бы сказал, что услед за громадством змянілася ж стаўленне Лукашэнкі. И Лукашенко уже адлюстроўвае вот это адчуванне, вот, про которое сказал Виталь, что да, браты, все, мы вас любим, давайте, так сказать, давайте грошей поболей. Вот. Але вот такого, які реально был драйв у 90-х годах, реально был вот шок от того, что была одна держава, а зараз хто мы, дзе мы, куды? Все мы ведаем, куды. Крыму прапанавалі ясную прапанову. Крымчанам перад рэферэндумам сказалі, будуць пенсіі ў 2 разы больш, такія-то рэсурсы, доступ, падарожжы, пашпарт. Крымская паралель. Беларусам прапановы не было яшчэ зроблена, але гэта прапанова можа наступіць у любы момант. Крыму было 58% русских людей по крыві, этнічна русских. У Беларусі іх 8%. Вы можете як бы параўнаць 58 Таму і 8? Мы говорим, что это не параллель. Але адсутнасць дэмакратыі, моцных грамадскіх інстытутаў, нацыянальнай адукацыі, выхавання часам робяць дылемай тое, што дылемай у 2019 годзе, здаецца, не павінна было б быць, што выбіраць, там, бочку нафты, ці свой рубель, свой голас у Европе, ці бязмежжа аж да Курылаў. В такіх выпадках у народзе кажуць, не мела баба клопату.
Вось пра гэтую прымаўку якраз і пойдзе гаворка ў сённяшнім выпуску нашай традыцыйнай у зоне свабоды перадачы па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шановное спадарства. Не мела баба клопоту. Купила порося. Купила порося, наверное, так. Купила порося. Купила порося. Як бачыце, у бальшыні нашых суразмоўцаў праблемы няма. Не мела баба клопату, купила порося. Правда, бывала і такая рэакцыя. Не мела баба клопоту. Не мела баба клопоту. Купила порося. Чули такое? Не чуў. Першы раз чую. Чуем, малады чалавек гаворыць па-беларуску, але жывога выразу не ведае. Ну што ж, яшчэ адно сведчанне таго, што багацце нашай мовы не заўсёды перадаецца дзякуючы фармальнай адукацыі. А ці разумеюць мінчукі, што абазначае гэты выраз, у якіх сітуацыях ён стасоўны? Бывае, што не адразу фармулююць. Что это означает, на вашу думку? В каких ситуациях это выказывание уживается? Во всех ситуациях можно. Але не выпадае наракаць. Прыказкі, прымаўкі часта самадастатковыя, і чалавек іх ужывае проста інтуіцыйна, дапасоўваючы да адпаведнай сітуацыі. І ўсё ж многія тлумачаць лёгка. Наверное, слишком много хотела бабка. Ну, означает, что проблемы какие-то появились у человека в связи с какими-то действиями. Пэўна, гэта ўжываецца, калі чалавек шукае клопат на сваю галаву. Так, сапраўды. Традыцыйны выраз абазначае, што чалавек, імкнучыся да нечага добрага, але, магчыма, не ацаніўшы сваіх сілаў, сам сабе стварае невыносны клопат, дадатковыя праблемы, ці займаецца бессэнсоўнаю працаю. Прыказка гэта агульнабеларуская, не мела грэц яго баба клопату, так кажуць вяскоўцы у якасці рэакцыі на бальшавіцкія прапановы калектыўнай працы у знакамітым мележавым рамане пра палешукоў. Ёсць у нас сітуацыйна блізкія, хоць не тоесныя выразы. Паквапішся на вялікае, то і малое згубіш, то той жа Федэроўскі каля ваўкавыску запісаў. Не ўсё тое бяры, што хораша, это барысаўшчына, ну і такое агульнабеларускае купіў дуду на сваю бяду. А як у суседніх народаў? Літоўцы маюць абсалютна тоесную прымаўку «Не турею боба бедос, тай носіпірко парщалі». Так што маем тут ад мора да мора суцэльную цывілізацыйную прастору колішняга вялікага княства з удзелам парасяці, як, хай сабе клопатнага, але ўсё ж такі сімвалю дабрабыту. А як ва ўсходніх суседзяў, як расейская мова перадае гэтую сітуацыю? Перш спытаймася нашых рэспандэнтаў, якія лічацца апрыёры расейскамоўнымі. Ну, не имел человек проблем, я не знаю даже, как дальше будет. Ну, что-то купил или что-то сделал, наверное, так. По-русски, не вспоминается ничего. Вось табе і маеш. Ніхто не сказаў. А між тым, расейская мова мае свой асноўны выраз для гэтага. Не было печалі, так черти накачалі. Часам, як і ў нас пакідаюць у жывой мове толькі першую частку, і тады будзе карэктны ўзаемапераклад наступны. Не мела баба клопату, па-беларуску, не было печалі, па-расейску. Наша прыказка мае беларускую моўную будову. Не мела баба, па-расейску ж не скажаш, не имела баба. Ну і наша прыказка кароткая і рытмічная, чатырыстопным ямбам. Не мела баба клопату, купіла парася. Запамінаецца на ўсё жыццё, але я зычу, каб гэтая прыказка вас не стасавалася. Ну што ж, некаторыя дзяржаўныя саюзы сапраўды з'яўляюцца парасямі клопату, нават кабанамі. Пасля распаду Савецкай імперіі прайшло толькі чвэрць стагоддзя. Гістарычна гэта невялікі тэрмін. Палітычныя эліты і кіраўнікі новых незалежных дзяржаваў усе яшчэ родам з СССР.
Але ў 2019 годзе ўжо не толькі яны вырашаюць, ці будзе Беларусь святкаваць 100 год незалежнасці і 200 год БНР напрыканцы 21 стагоддзя. Бо гэта заўсёды працэс, як сказала на гэтым тыдні Светлана Алексіевіч, стаць беларусамі наша нацыянальная ідэя. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы сёння з Франакам Вячоркам, Юрыем Дракахрустам і Віталём Цыганковым думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.